Там, дзе шмат праблемаў, заўсёды паўстае столькі ж міфаў і дрэнных ідэй. І вельмі важна не трапіць у іх пастку, калі мы сапраўды хочам дапамагчы рэгіёнам. І тое, што сітуацыя з МКАДам робіць столькі горш, паказвае, што сапраўды сённяшнія рэгіянальныя палітыкі не працуюць. Уся вось гэтая беда з'яўляецца выдатнай глебай для таго, каб паўставалі дрэнныя ідэі пра рэгіянальнае развіццё. Паспрабуем іх разабрацца. Найгоршае, што можна прыдумаць і што ўлады спрабуюць сёння рабіць, гэта цэнтралізавана, седзячы ў Мінску, прыдумаць, як і якому рэгіёну жыць. У выніку мясцовыя ўлады замест таго, каб думаць, як развіваць рэгіён, хвалююцца толькі за выкананне паказчыкаў, якім даводзіцца зверху. Для паспяховага развіцця беларускім рэгіёнам не стае шырокага ўдзелу грамадскасці, празрыстасці, эканамічнай аўтаноміі. Нацыянальныя ўлады тут павінны дапамагаць экспертамі, а не дасылаць дадатковыя бессэнсоўныя паказчыкі. І калі шчыра, то неэфектыўная сістэма кіравання уласціва і Мінску, і іншым буйным гарадам. Там яна проста хаваецца за вялікім рынкам, прыватным сектарам і тлустымі бюджэтамі. А вось у гарадах з насельніцтвам менш за 50 000 чалавек адбываецца поўны гамон. Часы, калі ўлады маглі выдаткоўваць дзесяткі мільярдаў даляраў на падтрымку рэгіёнаў, ужо даўно прайшлі. Мала таго, што рэгіёны жывуць у бюджэтным голадзе, так яшчэ і інвестыцыі скарачаюцца шалёнымі тэмпамі. У сітуацыі, калі інфраструктура рэгіёнаў дэградуе, а бюджэту не хапае нават сродкаў на падтрыманне актуальных выдаткаў, мроі пра выратаванне ўсіх гэта проста самагубства. Пры тым, што мы ўжо прайшлі агульную мадэрнізацыю дрэваапрацоўкі, цэментных заводаў, у выніку ўсе гэтыя прадпрыемствы да свайго скону будуць стратамі, бо вымушаныя плаціць па крэдытах, а сама мадэрнізацыя ніякай эканамічнай карысці не прынесла. Нягледзячы на ўсе праблемы, лічыць, што ўсе рэгіёны з аднолькавай хуткасцю ляцяць у тартарары, не варта. Розныя рэгіёны маюць розную дынаміку, і трэба канцэнтравацца на лепшых. Напрыклад, пазітыўную дынаміку паказваюць абласныя цэнтры, рэгіянальныя агламерацыі, як Полацк і Наваполацк, Мазыры, Калінкавічы. Ім і патрэбны ўласныя стратэгіі развіцця, супольныя інфраструктурныя праекты. Бо гэтыя кластары і будуць тымі кропкамі росту, якія будуць задаваць дынаміку развіцця краіны.